Усім прывітанне, з вами ізноў Кузьміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, заўсёды нечакана, таму што вот менавіта у Александра Фридмана самы плаваючы графік з усіх плаваючых графікаў наших экспертаў, але тым не менш заўсёды рады яго бачыць. Гісторык, палітычны аглядальнік Еўрарадыё Александр Фридман са сваім штотыднёвым аглядам падзеяў. Прывітанне, спадар Александр. Вітаю, спадар Сміцер, добрый день. Спадар Александр, давайте, паколькі вы ўсё ж таки у нас найперш чалавек, які бліжэй за ўсё да нямецкага палітычнага істэблішмента, то давайте, можа быть, з гэтай тэмы і пачнем. Пасля фактычна 2 гадоў перапынку канцлер Нямецчыны Олаф Шольц патэлефанаваў Пуціну. Потым ён тлумачыў гэта тым, што трэба было ўсё ж таки вызначыцца, яшчэ раз акрэсліць пазіцыю Пуціна і гэтак далей, гэтак далей. Ўсё ж таки бачанне і ваша, і нямецкай прэсы і нямецкага палітыкума. Што прымусіла Шольца званіць насамрэч Пуціну? Навошта і якія вынікі зараз гэтай размовы мае сам Шольц, ну і сусветная палітыка? Ну, я б сказаў, што гэты ж звонок ён сенсацыяй не стаў. Гаворка пра тое, што ён праз пэўны час збіраецца патэлефанаваць, не выключае для сябе гэтую магчымасць. Ён жа гэта паўтараў шмат разоў. Вось тут пытанне было хутчэй не ў тым, ці адбудзецца гэты звонок увогуле, а калі ён адбудзецца. І вось ён быў такі досыць неспрыяльны момант для Шольца, паколькі кааліцыя ў Германіі развалілася, будуць новыя выбары, што тычыцца рэйтынгаў партыі сацыял-дэмакратычнай, якую узначальвае Шольц, яго асабістыя рэйтынгі, яны дрэнныя, а ў выпадку Шольца і наўпрост катастрафічныя. І вось у гэты момант пазваніць, відавочна, іншай магчымасці ўжо не заставалася. Яму трэба было зразумець пазіцыю Пуціна, у якім стане знаходзіцца Пуцін, у тым сэнсе і ў міжнародным кантэксце, бо тое рашэнне, якое потым прыйшло, амерыканскі дазвол выкарыстоўваць гэтыя дальнабойныя ракеты на тэрыторыі Расіі, гэта было таксама я разглядаў у гэтым кантэксце. Так што Пуцін же потом і праінфармаваў, не Пуцін, Шольц, прабачце, праінфармаваў і амерыканскі бок, і французскі, і брытанскі пра вынікі сваіх размоваў. Вось ён давёў сваю пазіцыю, яна вядомая, што падтрымка Украіны працягнецца. Потым былі гэтыя заклікі да Расіі вывесці войскі з Украіны, гэта такія пустыя словы, бо гэтыя заклікі ўжо ідуць колькі гадоў і нічога не адбываецца. Што тычыцца вынікаў, абодве бакі прыкладна кажуць адно і тое ж. Берлін давёў сваю пазіцыю, Масква давяла сваю пазіцыю. Такіх нейкіх кропак перасячэння там няма. Пазіцыя прынцыпова розная, нейкіх кампрамісаў не назіраецца. Так што практычных вынікаў у гэтай размовы не было ніякіх. Тое, што пасля гэтага мы назіраем зараз такую новую эскалацыю з амерыканскімі ракетамі і з тым ударам, які яшчэ да гэтага нанесла Расія па энергасістэме Украіны, і тыя ракеты, тыя удары, якія яны наносяць па Украіне усе апошнія дні, гэта паказвае, што там нейкага паляпшэння сітуацыі не назіраецца. Калі ўзяць прэсу, то водгукі яны былі розныя. Па-першае, так, былі водгукі пра тое, што гаварыць трэба, што магчымасці дыпламатычныя трэба выкарыстоўваць з аднаго боку. А з другога боку, нават вялікія аптымісты бачаць, што гэтыя тэлефонныя размовы нічога не даюць, што Макрон тэлефанаваў у мінулым, што гэта робіць, што рабіў Шольц, і зараз ён гэта робіць. Гэта нічого не дае. Гэта не тая з такім кшталтам, з дапамогай тэлефонных размоў гэтую вайну не спыніш. Вось. А што тычыцца нямецкага палітыкума, то там таксама рознае стаўленне. Калі ўзяць, так умоўна кажучы, прарасійскія партыі, хутчэй будзе трапна сказаць тыя партыі, якія жадаюць з Расіі размаўляць, якія выступаюць супраць паставак зброі Украіны, якія выступаюць за адмену санкцый, а гэта з правага боку альтэрнатыва для Германіі, з левага боку саюз Сары Вагнер, то яны гэты званок успрынялі ў цэлым пазітыўна. Што тычыцца сацыял-дэмакратычнай партыі,
ну шэраг сацыял-дэмакратаў зразумела абараняе канцлера і яго пазіцыю, даводзіць, што вось гэты званок быў патрэбны, каб давесці яшчэ раз нямецкую пазіцыю. Калі паглядзець на астатнія партыі, там зараз апазіцыйныя хрысціянскія дэмакраты, лібералы, ну яны безумоўна асудзілі гэты званок і не бачаць сэнсу ў гэтай дыпламатыі. Таксама крытычныя водгукі былі і з боку зялёных. Чаму Шольц гэта зрабіў? Я думаю, што тут справа перш за ўсё не ў знешняй палітыкі, тут справа ва ўнутранай палітыкі. Рыхтуюцца выбары, яны хутка адбудуцца. Шольц разумее, што ў краіне ёсць запад, у Германії я маю на ўвазе, ёсць запад на завяршэнне вайны, ёсць запад на дыпламатыю. Людзі не ведаюць, якім чынам спыніць вайну, што можна зрабіць, але яны чакаюць іншых крокаў, не толькі ваенных крокаў. І тое, што тыя партыі, якія выступаюць за дыялог з Расіяй, альтэрнатыва для Германії, саюз з арабамі, тое, што ў іх ёсць пэўная падтрымка, гэта безумоўна заўважае і Шольц. І гэта менавіта тыя выбарцы, якіх бы ён бы хацеў перацягнуць на свой бок. Вось зараз распачынаецца прадвыбарчая кампанія, і калі Шольц ўсё ж таки застанецца лідарам сацыял-дэмакратаў, у час гэтай кампаніі гэта пакуль не зразумела, ён так хоча застацца, але ці пакіне яго партыя, вельмі непапулярнага палітыка, гэта іншае пытанне. Мне падаецца, што у дачыненні да Украіны ён будзе выходзіць з такім дваістым вобразам. З аднаго боку ён будзе падкрэсліваць, як ён ужо і кажа заўсёды, што мы будзем падтрымліваць Украіну столькі, сколькі патрэбна. Гэта з аднаго боку. З другога боку ён будзе падстаўляць сябе чалавекам, які імкнецца да дыпламатычнага выйсця, які гатовы размаўляць з Расіяй і які захаваў мір у Германіі, не дапусціў адкрытага канфлікту паміж Берлінам і Масквой, адкрытага сутыкнення. І ў гэтым кантэксце трэба разглядаць і ўсю гэтую гісторыю з ракетамі «Таурус», якія Шольц перадаваць не будзе, гэта ўжо зразумела, гэта ад гэтага канцлера гэтых ракет у краіне чакаць не трэба, а тлумачыць ён менавіта пагрозы эскалацыі. То бок, калі мы гэтыя ракеты перададзім, ну, будзе тады вельмі дрэнная сітуацыя, мы можам апынуцца ў дрэнным становішчы, могуць быць нейкія адкрытыя дзеянні Расіі супраць Германіі. Ну, вось гэта, напэўна, галоўная матывацыя, чаму ракеты да сённяшняга дня пастаўлены не былі. Тым не менш, калі казаць пра палітычную кар'еру Олафа Шольца, то, як вы адзначаеце ў сваім тэлеграм-канале, я, дарэчы, раю ўсім, хто гэтага не зрабіў, але калі для вас это толькі бяспечна, подпісацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Ну і не забывайце пра YouTube-канал Еўрарада. Калі раптам не прачыталі нешта у Александра Фрыдмана в тэлеграм-канале, то абавязкова мы гэта абмяркуем у сябе у штотыднёвым эфіры. Так вось, вы, спасылаючыся на Білд, пішаце пра тое, што кар'ера Олафа Шольца можа завершыцца нават хутчэй, чым меркавалася. Такім чынам, нават выбары там на пачатак наступнага года, а можа і раней. Чаму так можа здарыцца? І тады ўжо адразу сходу, каб тут не перапыняцца, магчымыя пераемнікі і якія іх пазіцыі, што яны могуць змяніць у знешняй палітыцы Нямецчыны, ну, найперш датычна Украіны і Беларусі. Давайте, конечно, пачнем тады з Шольца і з інфармацыі выдання Більд. Більд — гэта выданне бульварнае, гэта жоўтая прэса, гэта вядома, гэта прэса, якая публікуе сенсацыйную інфармацыю, але гэта вельмі інфармаваныя выданні. Вось калі разглядаць вось гэтую ўсю гісторыю, якая зараз ідзе, крызіс ва ўрадзе нямецкім, ну, так выглядае, што Більд — гэта насамрэч самае інфармаванае выданне, і самая галоўная гарачая інфармацыя з'яўляецца там пераважна. Так што пры ўсім скепсісе да бульварных выданняў у гэтым сэнсе тое, што публікуе Більд, вельмі важна і выглядае сапраўды так, як яно, напэўна, ёсць насамрэч. Вось сёння і ўжо учора гэта было, Більд шмат друкуе матэрыялаў наконт крызіса сярод сацыял-дэмакратычнай партыі, наконт дыскусій у сацыял-дэмакратычнай партыі, наконт таго, з кім ісці сацыял-дэмакратам на выбары. А пытанні паказваюць зараз, ну, недзе вынікі для сацыял-дэмакратаў у раёне 15%. Гэта вельмі мала. Калі так застанецца, яны будуць на трэцім месцы ў выніку. І гэта зусім не той вынік, на якіх яны
хотели бы атрымаць. Гэта з аднаго боку. З другого боку есть Шольц зараз сярод 20 галоўных палітыкаў Германії, так показваюць апытанні, ён на апошнім месцы, і гэта катастрафічна. Тое, што яго рэйтынгі не палепшацца, ну, хутчэй за ўсё так, бо я не бачу, шчыра кажучы, таго аргументаў, з дапамогай якіх Шольц мог бы палепшыць сваю пазіцыю. Ну так вось, сярод сацыял-дэмакратаў ідзе дыскусія, і яна, напэўна, на якасна новы ўзровень ужо перайшла наконт таго, што рабіць. Мы ідзем на гэтыя выбары з Шольцам, мы іх дакладна праігрываем, і ў лепшым выпадку мы можам зайсці ў наступную кааліцыю ў якасці малодшага партнёра. Альбо мы ўсё ж таки пазбаўляемся Шольца, бо сам ён не сыдзе, гэта відавочна, ён чалавек вельмі ўпарты, ён сыходзіць не збіраецца і хоча прайсці гэтыя выбары да апошняга. Вось, калі ён сыходзіць нейкім чынам, альбо мы яго убіраем, то на яго месца можа прыйсці міністр, гэта фаварыт, міністр абароны Германії Борис Пісторыус, і Пісторыус на дадзены момант гэта самы папулярны палітык у краіне. І вось калі ўсё ж таки сацыял-дэмакраты зробяць выбор на карысць Пісторыуса, я не думаю, што ў іх будзе шанец перамагчы на выбарах, но яны могуць палепшыць свае пазіцыі. І тады можа быць у выніку так здасца, што яны набяруць там больш 120%. Пакуль я не зразумела, як яны могуць набраць толькі з Шольцам, хутчэй за ўсё гэта не атрымаецца. Гэта што тычыцца вось гэтай гісторыі. І сам Пісторыус, ну, ён робіць ужо раз-пораз такія выказванні, дзе падаецца, што ён быў бы і не супраць, каб сацыял-дэмакраты яго вылучылі. Якія магчымыя кааліцыі? Калі мы паглядзім зараз на пытанні, вось апошнія пытанні, якія ёсць, так, партыі на правым баку, на ультраправым баку і на левым, кшталту Сары Вагенкнехт і яе саюза, альбо альтэрнатывы для Германії, яны набяруць на гэтых выбарах добрыя, іх будуць добрыя вынікі. Альтэрнатыва для Германії хутчэй за ўсё зойме другое месца, і нават калі ім пашанцуе, там будзе вынік 20%, нават больш, чым 20%. Гэта добры вынік для іх, но гэта нічога, ў прынцыпе, не значыць. Яны будуць галоўнай апазіцыйнай сілай, але іх не будзе ва ўрадзе, ніхто не пойдзе з імі ні на якія кааліцыі. Саюз Сары Вагенкнехт тое ж самае. Там у кааліцыі яны ўдзельнічаць не будуць. Вось. Найбольш верагодныя кааліцыі на дадзены момант гэта две. Гэта кааліцыя хрысціянскіх дэмакратаў і сацыял-дэмакратаў, у якой сацыял-дэмакраты будуць малодшым партнёрам, бо хрысціянскія дэмакраты, яны лідары ўсіх апытаннях, у іх больш за 30%, і калі не будзе там нейчага сенсацыйнага, нейкіх форс-мажораў, яны гэтыя выбары павінны выйграць. Другая магчымасць, якая таксама ёсць, але гэта, мне падаецца, ўсё ж таки менш верагодным, гэта кааліцыя хрысціянскіх дэмакратаў і зялёных. Калі нават у зялёных атрымаецца трошки палепшыць свае вынікі, ну тады, магчыма, і гэта пытанне наконт зялёных таксама знікне. Но падаецца ўсё ж таки больш верагоднай кааліцыя хрысціянскіх дэмакратаў і сацыял-дэмакратаў. У гэтай кааліцыі пасаду канцлера зойме сённяшні лідар хрысціянскіх дэмакратаў Фрыдрых Мерц. Я думаю, што павінна быцца нешта сапраўды надзвычайнае, каб наступным канцлерам Федэратыўнай Рэспублікі стаў іншы чалавек, а не Мерц. А што тычыцца віцэ-канцлера, магчыма, міністра замежных спраў, магчыма, ён застанецца на пасадзе міністра абароны, то гэта хутчэй за ўсё будзе Борис Пісторыус. Бо калі партыя сацыял-дэмакратаў пайдзе на выбары з Шольцам і гэтыя выбары прайграе, кар'ера Шольца скончыцца. Ён вымушаны будзе сам сысці, і з Шольца дакладна у наступным урадзе не будзе. Які гэта будзе ўрад? У дачыненні да Беларусі, у дачыненні да Украіны, у дачыненні да Расіі. У дачыненні да Расіі Фрыдрых Мерц займае вельмі жорсткую пазіцыю. Я прыгадаў бы, што гэта перавіта першы палітык нямецкі, які прыехаў ва Украіну пасля расійскага ўрвання ў 22 годзе. Мерц, прабачце, выступае за пастаўкі ракет «Таурус» Украіне. Ён нават гатовы пайсці, ён сам гэта агучваў на ультыматум для Расіі, што Расія будзе пастаўлена перад выбарам. Альбо яна спыняе бамбардзіроўкі украінскіх гарадоў, а гэта, як вядома, такі фірменны расійскі стыль, як яны могуць спыніцца. А калі яны не спыняцца, дык будуць пастаўлены ракеты «Таурус». Дарэчы, сёння была зноў жа публікацыя на гэты конт, што калі Шольц, яна вельмі шмат
кажа менавіта не пра Мерца, а пра Шольца, што Шольц, калі ён даведаўся пра вось гэты ультыматум Мерца, ён быў шакаваны, бо з яго пункта гледжання такая краіна, як Германія, якая не валодае ядернай зброяй, не павінна рабіць нейкія ультыматумы краіне, у якой гэтая ядерная зброя ёсць, то бок Расіі. Гэта такі вельмі тыповы прыклад. Ён паказвае, наколькі да сённяшняга моманту Шольц гатовы дзейнічаць з разглядкай на Расію, што ён устанаўлівае для сябе сам межы. Вось Расія такая моцная ядерная краіна, таму мы і павінны размаўляць з Расіяй асабліва асцярожна. З Мерцам, канешне, такога не будзе. Гэта праамерыканскі палітык, для яго галоўнае гэта шчыльнае супрацоўніцтва з Злучанымі Штатамі, у яго ёсць усе шансы знайсці агульную супольную мову з Дональдом Трампам. Вось. І ён будзе праводзіць такі жорсткі антырасійскі курс, хутчэй за ўсё. Гэты ўрад, які можа з'явіцца, калі гэта будзе ўрад сацыял-дэмакратаў і хрысціянскіх дэмакратаў, там ёсць вялікая верагоднасць, што будуць падстаўлены ракеты Таурус. Калі ж гэта будзе ўрад, які будзе складацца з зялёных і хрысціянскіх дэмакратаў, ну я б тут сказал, тут амаль 100% гарантыі, што ракеты Таурус будуць падстаўлены, бо гэтыя партыі, абедзве гэтыя партыі выступаюць за то, каб гэтыя ракеты паставіць. У дачыненні да Беларусі я не чакаю нейкіх кардынальных зменаў. Тут Лукашэнку разлічваць няма на што. Бо калі ўжо не атрымалася дамовіцца і нейкім чынам наладзіць дыялог з Шольцам, ну дык з Мерцам гэта будзе зрабіць вельмі складана, бо такія людзі, для такіх людзей як Лукашенко альбо Путін, Мерц як чалавек, яшчэ яму 69 гадоў, ён сфармаваўся яшчэ ў часы халоднай вайны, ён і вельмі кансерватыўны чалавек, прынамсі быў мінулым досыць кансерватыўны чалавек. Ён адчувае пагарду для такіх людзей. Ён дзіця халоднай вайны, прычым не ў тым сэнсе, як Шольц, які таксама яго маладосць прыйшла на халодную вайну, але Шольц быў актывістам руху за мір. Шольц заўсёды выступаў за супрацоўніцтва з Савецкім Саюзам. У той час, як Мерц, яшчэ будучы маладым палітыкам і маладым чалавекам, выступаў за больш максімальна жорсткі курс у адносінах да Савецкага Саюза. То бок тут зусім іншая нават палітычная сацыялізацыя. Так што дэмакратычныя сілы, думаю, будуць і надалей карыстацца падтрымкай і новага нямецкага ўраду, а Лукашэнку тут асабліва няма на што разлічваць. Ну, што тычыцца Украіны, то тыя змены, якія могуць адбыцца, якая б не была іншая коаліцыя. Гэта будзе альбо сацыял-дэмакраты і хрысціянскія дэмакраты, альбо хрысціянскія дэмакраты і зялёныя. Тут, я думаю, Украіна можа чакаць большага, чым яна атрымлівала ад сённяшняй коаліцыі. Так што там хутчэй будуць станоўчыя зрухі. Ну, сапраўды, ведаеце, я б хацеў звярнуць увагу на тое, што раз ужо тут узгадалі і загаварылі пра Украіну, пра тое, што акурат такі сёння 1000 дзён як адбылося вось гэтае вялікае акупацыйнае ўварванне расійскіх войскаў на тэрыторыю Украіны. З гэтай нагоды шмат хто з палітыкаў розных абсалютна краінаў выказалі сваю падтрымку, словы там іншай нейкай такой салідарнасці з украінскім народам. Мне просто патрапілася на вочы відэазварот прэзідэнта Ізраіля Ісхака Герцага, які запісаў відэазварот да ўкраінскага народу, дзе сярод іншага сказаў пра тое, што Ізраіль па-ранейшаму выступае за тэрытарыяльную цэласнасць Украіны і, як цытую, удзячны за магчымасць быць сярод тых краін, якія аказваюць Украіне дапамогу рэсурсамі і іншай падтрымкі. І тут мы ўзгадваем Лукашэначку, які штосьці не бачна, каб які любіць жа ж ён там віншаванне народам з той ці іншай нагоды розных краінаў выдаваць, каб ён нейкім чынам вось адзначыўся, выказаўся з нагоды гэтай даты жахлівай і выказаў сваю падтрымку украінскаму народу. Але вельмі хоча патрапіць за стол перамоваў,
калі будзе ўсё ж таки размова ісці пра мірныя перамовы датычна Украіны. Як вы ацэньваеце гэтыя перспектывы, і калі разглядаць, што верагодны канцлер будучы Германії будзе Мерц, ці пасадзіць, ці даць хаця бы Мерц сваю згоду на тое, каб хоць на прыстаўным стульчыку зэдліку, але сядзеў Лукашенко за гэтым столом? Я пачну з гэтых 1000 дзён, канешне, для Украіны перш за ўсё, і для ўсіх тых, хто спачувае Украіне і знаходзіцца на украінскім баку, гэта 1000 дзён жаху. І 1000 дзён, калі ты кожны дзень глядзіш гэтыя навіны жахам і абураешься ўсім тым, што там адбываецца, тое, што робяць расійскія акупацыйныя войскі на тэрыторыі Украіны. З пункту гледжання Расіі і з пункту гледжання Лукашэнкі, гэта не той юбілей у двукоссі, пра які лёгка ўзгадваць і прыемна ўзгадваць. Для Расіі гэта ж перш за ўсё пытанне: як так, вы ж збіраліся там за 3 дні, за 2 тыдні скончыць усё, а ўжо зараз гэтая вайна ідзе 1000 дзён, і канца гэтай вайны не бачна. Таму нават Пяскоў сёння вымушаны быў трошки апраўдвацца у гэтым кантэксце ў інтэрв'ю аднаму індыйскаму, калі не памыляюся, выданню альбо каналу, дзе ён казаў, што тут вось гэта ўсё зацягнулася, бо мы ж не з Украінай ўжо змагаемся, мы змагаемся з НАТО. Вядомыя наратывы. Што тычыцца перамоваў, тут, конечно, пытанне ў тым, хто будзе арганізоўваць гэтыя перамовы, і ад таго, хто будзе іх арганізоўваць, будзе шмат у чым залежыць, каго запросіць. Пака мы бачым 2 прэтэндэнтаў з мірнымі планамі. З аднаго боку мы бачым Трампа, вось, ад якога сыходзяць вельмі супярэчлівыя сігналы. З другога боку ёсць Эрдаган, які вось выпрацаваў мірны план, які насамрэч вельмі падобны на тое, што раней публікавалася ў прэсе як план Трампа. Лукашенко, конечно, захоча паўдзельнічаць, і Расія будзе яго імкнуцца зацягнуць на такого кшталту канферэнцыю. Што ж тычыцца Захада, я думаю, Захад паставіцца вельмі скептычна, бо Захад не ўспрымае Лукашенко як самастойную фігуру, адпаведна няма нейкай самастойнасці, няма адказнасці за палітычныя рашэнні, навошта спрашаць. Но я не думаю, што гэта ўжо пытанне будзе таким прынцыповым для Захаду. Калі будзе там нейкая магчымасць дамовіцца, а гэта ж усё праходзіць там загадзя, гэтыя перамовы, калі будзе зразумела, што выходзіць на нейкі там кампраміс, і Расія будзе настойваць на тым, каб вось і гэты чалавек папрысутнічаў, тады могуць згадзіцца. Но я не думаю, што мы дойдзем до таго, што будуць заключаны нейкі сур'ёзны мірны дагавор доўгатэрміновы або нават сярэднетэрміновы, і дзе будзе нейкая сямейная фатаграфія і так званая сямейная фатаграфія удзельнікаў канферэнцыі, нешта такое. Не выглядае, няма пакуль глебы нейкай для кампрамісу. Мы што бачылі? Ёсць гэтыя прапановы турэцкія, ёсць прапановы амерыканскія, ёсць досыць стрыманая, не стрыманая, а вытрыманая рэакцыя Украіны, і ёсць Расія, которая кажа, што гэта абсалютна непрымальна. Таму я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што нягледзячы на ўсю гэтую нейкую дыскусію, мы выйдзем на сапраўдныя перамовы, і што вось менавіта да іх дойдзе, як Лукашенко пра гэта марыць. Дарэчы, я не ведаю, ці чыталі вы гэтую артыкул Евгения Прыгермана, які ён у Jamestown Foundation, там іх выданні тыднёвіку, ці які там напісаў. Там мало таго, што Беларусь называецца таксама пацярпелай краінай. Вот, понимаете, как-то и Лукашенкаўцаў зацапіла нейкім чынам вайной, яны бедныя, несчастныя, можа, глядзіш, зараз таксама будуць прасіць нейкай дапамогі і падтрымкі, але размова ідзе пра тое, што трэба Беларусі будуць па выніку гэтай мірных перамоваў гарантыі бяспекі для Мінска і для Кіева, будзе адстойваць на наданні нейкіх гарантый бяспекі Лукашенко, і таму ён павінен быць на гэтым перамоўным працэсе задзейнічаны. Пра якія гарантыі бяспекі для Мінска і Кіева гаворыць Прыгерман? Ад каго?
Ну не калі Киев браць у адным шэрагу з Мінскам, то ну не ад захада ж, не ад НАТО Киеву патрэбныя гарантыі бяспекі, то на што намекае Прыгерман? Ну і зноў жа гэта канешне фармулёўка так, ну фармулёўка выглядае для мяне не вельмі зразумела па шчырасці. Канешне, спадар Прыгерман напэўна лепш бы адказаў на гэтае пытанне, але ўсё ж таки калі паглядзець на нейкія гарантыі для Киева, і вось я зноў жа вярнуся і да плана Трампа і да плана Эрдагана, тое што мы пра гэта ведаем. Калі гаворка ідзе пра гарантыі для Киева, там ёсць два галоўныя пункты. Першае, тое, што будуць уведзены замежныя войскі. З пункту гледжання Трампа гэта павінны быць еўрапейцы, брытанцы, французы, магчыма немцы. І, дарэчы, сёння было вельмі слушнае выказванне міністра замежных справаў Эстоніі спадара Цахна, дзе ён кажа, што еўрапейцам пора рыхтавацца для ўвядзення сваіх войскаў ва Ўкраіну, што ў незалежнасці ад таго, ну як я разумеў яго погляд, у незалежнасці ад таго, як складуцца абставіны, ці гэта будуць нейкія там пагадненні у кшталту таго, што прапаноўвае Трамп, альбо абвастрэнне сітуацыі, так ці інакш еўрапейц без еўрапейскай ваеннай прысутнасці ва Ўкраіне хутчэй за ўсё не абыдзецца, і напэўна ён мае рацыю. Дык вось, калі паглядзець на план Трампа і на план Эрдагана, то яны настойваюць на тым, каб там былі на лініі размежавання, каб там былі замежныя войскі, прычым Трамп мае на ўвазе, як я ўжо казаў, немцаў, брытанцаў, французаў, хутчэй за ўсё. А што тычыцца Эрдагана, ну ён просто кажа замежныя войскі, но хутчэй за ўсё, ну ведаючы Эрдагана, мае ён на ўвазе хутчэй за ўсё менавіта турэцкія войскі, якія там могуць апынуцца. І гэта першы момант. Другі момант гэта пастаўкі зброі ў краіне. І Трамп за гэта выступае, і Эрдаган выступае. Ну тут, напэўна, просто зброя разная. Турэцкі бок хацеў бы пастаўляць сваю зброю, амерыканцы маюць на ўвазе сваю зброю. І гэта і ёсць гарантыі безопасности, бо калі Украіна гэта атрымае, і паводле плана Трампа, і паводле плана Эрдагана, яна павінна на пэўны час адмовіцца ад заяўкі на членство ў НАТО. То бок, калі не памыляюсь, у Трампа гэта былі 20 гадоў, у Эрдагана гэта былі 10 гадоў. Тут трэба адзін фактор улічваць, каб заставацца рэалістычнымі. Бо зараз няма кансенсуса наконт Украіны ў НАТО. Калі б нават сёння абмяркоўвалася гэта заяўка для Украіны, ёсць па меншай меры две краіны, якія уступленне Украіны ў НАТО заблакуюць. Гэта Словакія і Венгрыя. Трэба гэта ўлічваць. Зараз няма такой магчымасці, палітычна няма такой магчымасці, каб Украіну прынялі ў НАТО. Вось гэта і ёсць гарантыі. Калі не НАТО, то прынамсі зброя, мадэрнізацыя арміі і замежныя войскі на лініі размежавання. Не лепшыя гарантыі, членство ў НАТО куды лепшая гарантыя, але тым не менш. Вось гэта і ёсць гарантыя. Ну а тут што яшчэ абмяркоўваць? Нейкія словы гарантыі Пуціна, ну гэта смешна, гэта пустое. Мы ўсе бачылі, чаго вартыя гэтыя расійскія гарантыі. У выпадку Лукашэнкі я ўвогуле не разумею, так гарантыі ёсць. Ну расійскі ж бок падкрэсліваў, што яны збіраюцца абараняць рэжым Лукашэнкі так, як яны збіраюцца абараняць Расію, што калі што, дык уся расійская моц будзе кінутая, каб абараніць Беларусь ад замежнага ўварвання. І што яшчэ там патрэбна? Ну, я не ведаю. Па маёй інфармацыі, калі верыць Лукашэнку, дык та ядерная зброя на тэрыторыі Беларусі ёсць. Гэта ж зброя беларуская? Ну, калі Лукашенко кажа, што ён прымае рашэнне наконт выкарыстання гэтай зброі, ну як жа можна не верыць то Лукашенку? Лукашенко, напэўна, мае рацыю, а што ядерная зброя гэта не гаранты? Якія яшчэ павінны быць гарантыі для Лукашэнкі, якія, як гаспадар Прыгерман павінен ведаць з беларускіх дзяржаўных СМІ, якія ёсць у Лукашэнкі, які, як вядома, ператварыў Беларусь у ядерную дзяржаву. Я тут не бачу, што патрэбны нейкія дадатковыя гарантыі. Не, ну не верыць Лукашенко мы тут сапраўды не можем по любых пытаннях, што б ён не сказаў, гэта ж ну как бы і ідал і ідэал просто праўдзівасці і непакалебімасці. Ён, да прыкладу, апошні час вельмі шмат казаў, калі было пытанне, што ну вот же ж тут Белпол дакладней расказаў про тое, што выбары вы тут планавалі на 23 лютага. Лукашенко што казаў? Інсінуацыі, хлусня, прыдумкі гэтых збеглых.
Ну правда сёння сказаў, што мы тут і сапраўды на люты планавалі выбары правесці прэзідэнцкія, і таму за месяц да выбараў планавалі правесці сход гэтага усенароднага усебеларускага народнага сходу. Ну але вот как-то планы памяняліся. Так где тут праўду казаць? Вот тут правда Лукашенко мы не можем не верыць, але невядома калі яму верыць, а калі не верыць. Вот сёння ці учора ці заўтра, дзе ён больш праўдзівы. Але давайте вернемся да або змяняць пазіцыю разам з Лукашенком. Ну так, да. То есть ён і тады казаў праўду, і цяпер кажа праўду. Правда розная, но как бы это говорится, это другое. Давайте вернемся до темы ракетаў. І паколькі вот вы у нас адмысловец по прачытанню усіх вядучых СМІ ўсяго свету, як это выглядала? Спачатку з'яўляецца інфармацыя, што Байден даў дазвол на выкарыстанне американских ракет по тэрыторыі дальнабойных по тэрыторыі России. Праз пэўны час Ля Фігара піша про тое, что вот и Брытанія с Францыяй таксама далі дазвол на выкарыстанне сваіх ракет. Потым нешта раз і канфігурацыя змяняецца. Тут уже з'яўляецца інфармацыя, что нібыта не давалі, і Ля Фігара нібыта уже зняла сваю публікацыю, потым не зняла, а падкарэктавала, і Байден нешта там ці то не даваў, ці то даваў, але не па ўсёй тэрыторыі. Што мы па выніку маем? І для чаго вот это вот была нейкая блытаніна ў СМІ, прычым у вядучых заходніх СМІ? Тут у меня две версии. Першая, что сапраўды там проблемы зніклі, былі нейкія ў камунікацыі, былі розныя краіны, таму розныя крыніцы, таму такая супярэчлівая інфармацыя выходзіла. Ну і акрамя таго яшчэ ёсць і прагна да сенсацыі з пункту гледжання розных выданняў. Гэта магчыма так, а магчыма гэта і частка такой вялікай спланаванай гульні, каб тую ж Расію заблытаць, каб выходзіла супярэчлівая інфармацыя, а там ужо паглядзім, як яны будуць рэагаваць, хай яны панервуюцца. Мабыць, гэта было ў гэтым накірунку. Ну, калі паглядзець па вынікам, што мы маем? Ну, амерыканцы падкрэслілі, да, амерыканцы не падкрэслілі, яны пацвердзілі, што яны гэтыя ракеты Украіне перадалі, і як мы бачым, уся гэтая гісторыя пра тое, што Украіна мусіць абмяжоўвацца Курскай вобласцю, яна не адпавядае рэчаіснасці, бо сёння яны былі гэтыя ракеты ў першы раз выкарыстаны, і выкарыстаны яны былі не ў Курскай вобласці, яны былі выкарыстаны ў Бранскай вобласці. Так што выглядае так, што амерыканцы далі дазвол на выкарыстанне гэтых ракет у розных частках Расіі, но думаю, что ўсё ж таки там ідзе шчыльная камунікацыя наконт таго, як украінцы іх будуць выкарыстоўваць. То бок тыя мэты, куды яны будуць іх біць і што яны жадаюць дасягнуць, думаю, яны будуць гэта з амерыканцамі абмяркоўваць, і гэта будзе магчыма нават амерыканцамі зацвярджацца. Ну, гэта моя гіпотэза, магчыма я і памыляюся. Што тычыцца брытанцаў і французаў, то яны ж жадалі даць згоду на выкарыстанне гэтых ракет яшчэ ў верасні. Што мы маем зараз? Ну, ёсць досыць супярэчлівы каментар з французскага боку, што нібыта нічога не змянілася, но можа змяніцца, і маўчанне з брытанскага боку. Мне падаецца, што дазвол атрыманы на выкарыстанне гэтых ракет Storm Shadow і Scalp. І тут пацвярджэнне афіцыйнае прыйдзе тады, калі яны будуць упершыню выкарыстаны. Гэта лагічна. Калі выкарысталі, ну, зразумела, все, што тут ужо скажаш. Значыцца, і ёсць дазвол. Думаю, што дазвол ёсць. Але што пішуць аналітыкі, можа быць, найперш ваенныя аналітыкі з розных краінаў з нагоды таго, што якая колькасць гэтых ракет можа быць пастаўленая Украіне? Таму што дазвол гэта добра, але калі гэтых ракет паставяць там 2-3 штукі, ну то знаете, как-то вот... Гэтых ракет сапраўды няшмат, і вырашальнага характару гэта мець не будзе, канешне. То бок, што характар вайны рэзка зменіцца і украінцы пойдуць у наступ, з дапамогай гэтых ракет гэтага відавочна не хопіць. Іх колькасць абмежаваная, колькі будзе пастаўлена, паглядзім, ну, пэўную колькасць Украіна відавочна атрымае.
Першая мэта, якая называлася ў розных заходніх публікацыях і ў амерыканскіх, у французскіх і ў брытанскіх, таксама ў нямецкіх, яна тычылася Курскай вобласці. То бок гэтыя ракеты даюць для таго, каб сарваць наступ, сумесны расійскі паўночна-карэйскі наступ супраць ВСУ у Курскай вобласці. І ў гэтым ёсць пэўная логіка. Калі мы сябе ўявім, што сапраўды будуць перамовы праз пэўны час, дык вось Курская вобласць, тое, што Украіна захапіла ў Курскай вобласці і кантралюе, гэта козыр Украіны. Гэта тыя тэрыторыі, якія можна абмяняць, за якія можна нешта атрымаць. Таму і Расія будзе прыкладаць відавочна велізарныя намаганні, каб да пачатку перамоў, да ўступлення, да прыхода Трампа да ўлады гэтыя тэрыторыі вярнуць для сябе. Так што гэтая гіпотэза мы даем украінцам столькі, каб яны вытрымалі ў Курскай вобласці, ну яна мае пэўную логіку. Но зараз мы бачым, што ўсё ж таки гэта Курскай вобласцю не абмяжоўваецца. Украінцы змогуць нешта дасягнуць з дапамогай гэтых ракет. Сітуацыя для іх палепшыцца трошкі, але фундаментальных зменаў, канешне, толькі праз гэтыя ракеты не будзе. Дарэчы, цікавы момант. Як толькі з'явілася інфармацыя пра тое, што Байден падпісаў гэты, ну ці даў гэты дазвол на выкарыстанне амерыканскіх атакамсаў, адразу ва ўкраінскіх пабліках, тэлеграм-каналах да гэтай інфармацыі з'явіліся такія, ну умоўна назовём гэта мапы, куды гэтыя ракеты будуць дабіваць. І там прычым была указаная не толькі расійская тэрыторыя, так з пазнакай дакуль далетаюць гэтыя ракеты, але і Беларусь. Вось как бы, ну не далі ж яны там колам, куды б яны даляцелі, узяўшы там, умоўна кажучы, і Венгрыю там з якой-нибудь Румыніяй, а толькі Беларусь і Расія. Як вы лічыце, гэта таксама быў такі іпсо скіраванае на Лукашэнку, ці просто так вот, і якая на гэта мажлівая рэакцыя была, можа вот як там прапагандысты рэагавалі на гэта з боку Беларусі? Ну, я не думаю, што гэта вось было раптам такое адбылося. Не, гэта было, канешне, спланавана, бо Беларусь успрымаецца украінскім бокам як вораг, як саюзнік Расіі, як краіна, якая дзейнічае разам з Расіяй і дапамагае Расіі. Ну, таму гэтыя радыусы там і былі паказаны. Верагоднасць таго, што гэтыя ракеты будуць выкарыстаны супраць Беларусі, ну, яна мізерная. Тут у гэтым не зацікаўлена не Захад, у гэтым не зацікаўлена сама Украіна. Калі не будзе там нейкіх форс-мажораў, не будзе вельмі варожых акцый супраць Украіны з тэрыторыі Беларусі, калі Беларусь не будзе выкарыстана Расіяй для адказаў на выкарыстанне гэтых ракет, ну тады хутчэй за ўсё з Беларусю нічога і не будзе. Ну а што тычыцца прапагандыстаў, я па шчырасці можа я і не побачыў, но мне не попадаліся вось нейкія абмеркаванні таго, што украінцы збіраюцца наносіць удары па тэрыторыі Беларусі, што это нейкая пагроза для Беларусі. Такога дыскурсу я, шчыра кажучы, не побачыў. Ну яны, зразумела, яны вядуць сябе прарасійскія гэтыя беларускія дзяржаўныя прапагандысты, таму яны і паўтараюць тыя наратывы, якія мы зараз чуем з Расіі пра пагрозу ядзернай вайны і іншае у гэтым кантэксце. Але ізноў жа паўтаруся, калі нічога надзвычайнага не адбудзецца, то хутчэй за ўсё ў Беларусі ўсё будзе спакойна. Калі ж усё ж таки мы раптам сябе ўявім, мы ж не ведаем, што зараз Расія будзе рабіць. Яны ж самі падаграваюць градус нецярплівасці ў сваім грамадстве. Гэта ўжо было відавочна, як толькі у той момант, як толькі з'явіліся гэтыя навіны пра тое, у прэсе з'явіліся навіны, што гэтыя ракеты будуць перадаваць, там жа адразу ў розных Z-каналах сярод урапатрыётаў, расійскіх палітолагаў, я маю на ўвазе. У іх там пайшла дыскусія, што мы ж павінны адказаць, і мы павінны адказаць першым, мы павінны адказаць прэвентыўна, мы павінны адказаць жорстка. Ну, яны ж самі падаграваюць сябе, каб адказваць. Ну, цяпер мяч на іх баку. Цяпер яны павінны, калі жадаюць, адказваць на гэта. Калі адной з частак іх адказу стане Беларусь, калі там будуць нейкія дадатковыя правакацыі супраць краінаў НАТО, маю я на ўвазе, з тэрыторыі Беларусі, ну, калі вось пойдуць яны на гэтае абвастрэнне, тады сітуацыя для Беларусі можа змяніцца карэнным чынам. Усё ж таки Беларусь прыфрантавая дзяржава. Ва ўмовах вайны магчыма ўсё.
яшчэ не просто профронтавая нейтральная дзяржава, дык не, а саюзнік России. Калі Россия раптам выкарыстае Беларусь для нейкай правакацыі супраць краінаў НАТО альбо супраць Украины, тады сітуацыя можа змяніцца, тады і вайна можа перакінуцца на тэрыторыю Беларусі. Але толькі ў тым выпадку, калі будуць здзейсненыя нейкія, умоўна кажучы, вайсковыя правакацыі альбо датычна Украины, альбо можа быць, ну, нейкія, я не ведаю, там правакацыі вайсковыя, не вайсковыя, той же самы паўтор мігранцкі крызіс там 2.0 супраць краінаў НАТО, там Польшчы, Літвы, толькі ў такім выпадку, тому что тут же ж і так Лукашенко ўсё глыбей і глыбей уцягвае Беларусь у гэтую вось воронку войны на баку России. І я зараз скажу, не бярэм 22 год, зараз что мы маем на сённяшні дзень? Фактычна, ну, пераважная большасць беларускіх прадпрыемстваў працуе на расійскі военно-прамысловы комплекс, альбо конкретна зброя вырабляецца, альбо рамантуецца, альбо тое, што патрэбна салдатам, там пачынаючы ад ботаў і заканчиваючы бінтамі і ўсё астатняе. Але і ва ўсім астатнім паглядзіце, што робіцца на таким вось узроўні рэпрэсіўным. Па падліках праваабаронцаў з вясны як мінімум 200 чалавек асуджаныя па крымінальных артыкулах за падтрымку Украины. І гэта размова не толькі пра рэйкавых партызанаў, то есть яны атрымалі там вот это 200 чалавек крымінальныя тэрміны ад года до 25 гадоў. То есть ладно, рэйкавыя партызаны, но але людзі, якія просто выказываліся супраць вайны, якія ставілі там падабайкі, там якія-нибудь допісы у падтрымку Украины, яны сядзяць за кратамі. Вот табе один повод. З другога боку, я уже не кажу про Свято-Елисаветинский монастыр, які там збірае гуманітарку нашим мальчикам в трусиках расійскім і гэтак далей. Зараз вон табе духаўнік Лукашэнкі поўны у сваім храме ў Мінску ладзіць сустрэчу для беларускіх дзяцей з героем СВО і гэтак далей, гэтак далей. То есть яны адмыслова уцягваюць усё глыбей і глыбей у Беларусю гэта. Чаго дачакаюцца? Вот все ж таки, вот калі кажем про магчымыя удары, то это не праца на войну прамысловасці, не заправка беларускім бензинам расійскіх танкаў, а конкретныя удары по тэрыторыі там альбо Украины, альбо краінаў НАТО. Ну ўсё гэта эканамічнае супрацоўніцтва, і тое, што Беларусь стала часткай расійскай военной прамысловасці. Ну, конечно, Украіне гэта не падабаецца, і захаду гэта відавочна не падабаецца, але гэта ўсё ж таки один узровень. Гэта падтрымка, але гэта падтрымка хутчэй пасіўная. Іншая справа там пачаць зноў жа біць тэрыторыі Беларусі альбо прапанаваць сваё войска России. Мне падаецца, ёсць, вось калі бы паставім канкрэтнае пытанне, пры якіх умовах Украіна можа атрымаць дазвол захада на удары гэтымі ракетамі по тэрыторыі Беларусі. Па-першае, я думаю, што з пункту гледжання военной эканомікі яны ўсё роўна не будуць хутчэй за ўсё выкарыстоўваць гэтыя ракеты ў любым выпадку супраць Беларусі, бо яны звышкаштоўныя. А ўсё ж таки Беларусь для іх не прыярытэтны накірунак, не будзе ніколі прыярытэтны накірунак. Яны ж разумеюць, што галоўны вораг гэта Расія. А Беларусь у гэтым сэнсе памагаты. Но ўсё ж таки, калі чыста гіпатэтычна, я бы уяўляю сябе 3 сцэнарыі, пры якіх нешта такое можа адбыцца. Першы сцэнарый гэта тое, што вельмі актыўна абмяркоўвае ўжо на працягу амаль 3 гадоў, не 2 гадоў, амерыканска-расійскі гісторык Юрый Фельштінскі. Яго вядомай гіпотэзай, што тэрыторыя Беларусі можа быць выкарыстана Расіяй для ядзернага удара. Ну, яго аргументацыя, наколькі я яго разумею, выглядае прыкладна такім чынам. Удар наносіцца з тэрыторыі Беларусі, каб удар у адказ быў не по тэрыторыі России, а менавіта по тэрыторыі Беларусі. То бок, калі адбудзецца абмен ударамі, гэта яшчэ шанец, што можна выйсці з глобальнай ядзернай вайны. Абмяняліся ударамі і пачынаюць размаўляць. То бок, не было прамога удара, напрыклад, расійскага по тэрыторыі Злучаных Штатаў, по тэрыторыі Францыі і Великабрытаніі, ядзерных дзяржаў НАТО. Гэта быў удар, скажем, по тэрыторыі Літвы,
як ён разважае, альбо па тэрыторыі Польшчы, з тэрыторыі Беларусі, у адказ НАТО робіць, б'е па тэрыторыі Беларусі, ўсё абмяняліся ударамі, можа пачацца нейкі дыялог, каб пазбегнуць велізарнай ядзернай вайны. Вось, то бок так выглядае, наколькі я разумею ягоная гіпотэза. Мне яна падаецца досыць канспіралагічнай і непраўдападобнай. Я не думаю, што нешта падобнае можа ўвогуле адбыцца. Але калі себе сапраўды ўявіць, што будзе нанесены ядзерны удар з тэрыторыі Беларусі па іншым краінам, ну тады, канешне, паляціць у адказ. І менавіта паляціць у адказ па тэрыторыі Беларусі. І тады, ну, гіпатэтычна можна сябе ўявіць, што паляцяць і гэтыя ракеты. Іншая магчымасць, якую можна сябе ўявіць, гэта ўварванне беларускіх войскаў на тэрыторыю Польшчы, напрыклад, на тэрыторыю Літвы или на тэрыторыю Украіны. Калі Беларусь уваходзіць у вайну і ідуць беларускія войскі, ну што сябе ўявіць вельмі цяжка, гэта ізноў жа сцэнарый з галіны фантастыкі, ну, канешне, паляціць у адказ. Гэта таксама верагодна. Ну і трэці момант, гэта тое, што адбывалася ў 22-м годзе, калі абстрэлы тэрыторыі Украіны вяліся з тэрыторыі Беларусі. Калі будуць ізноў весціся абстрэлы Украіны з тэрыторыі Беларусі, альбо будзе нават спроба расійскага альбо сумеснага беларуска-расійскага ўварвання у напрамку Кіева, ну такая абсалютна фантастычная гісторыя і з ваеннага пункту гледжання абсурдная. Ну а калі ўсё ж таки уявіць себе, ну і ў гэтым выпадку будзе адказ. Так што тэарэтычна, канешне, мы можам сябе паглядзець і знайсці магчымасці, пры якіх эскалацыя можа дайсці до такой ступені. Але мне гэта падаецца вельмі малаверагодным. Ну а што тычыцца Лукашэнкі, ён жа вядомы канспіролог. Я думаю, што гэтыя мапы, якія ён бачыў з радыусам амерыканскіх і брытанска-французскіх ракет, яны яму вельмі непрыемныя. Вось. Ну гэта на такім эмацыянальным узроўні. Наши гледачы вяртаюць нас пытаннямі да тэмы удараў. Зараз вот удара, які быў Украінай па тэрыторыі Бранскай вобласці, як мяркуецца, ракетай Атакамс. Перад тым, вот перад гэтым ударам, але уже пасля інфармацыі пра дазвол таких удараў з боку ЗША, там ізноўку пачаліся з боку России там расказы про чырвоныя лініі, там якія там немагчыма перайсці. Тут акурат Путин подписывае гэтую новую дактрыну ядерную, здаецца, і гэтак далей. І вот Максим пытается, як вы лічыце, дазвол біць по России прывядзе да ядерной войны? Сёння Украина уже зрабіла такі удар, что там с чырвонымі лініямі? Спадзяюся, што не, канешне. Што тычыцца Украіны, ну што робіць Украіна ў гэтай вайне? Яна ж паказвае, усяму свету паказвае, што Расія ж насамрэч папяровы тыгр. У тым сэнсе, што ёсць гэтыя пагрозы, якія ідуць, якія не сканчаюцца. І самыя жахлівыя пагрозы, якія себе можна ўявіць. Яны збіраюцца там руйнаваць заходнія гарады. Яны збіраюцца выкарыстаць ядерную зброю. Яны збіраюцца зноў прыйсці ў Берлін і іншае. Мы ж гэта чуем не толькі ад прапагандыстаў. Мы гэта чуем і ад людзей, якія займаюць у Расіі сур'ёзныя дзяржаўныя пасады. Але адначасова мы бачылі, на што яны здатныя, і бачылі, што пагрозы пераважна застаюцца пагрозамі. Вось. Таму зараз яны паспрабавалі з гэтай ядернай дубінкай. І напэўна гэта такое фінальнае прапагандысцкае выкарыстанне ядернай дубінкі, бо яны зараз фактычна казалі адкрытым тэкстам. Што значыць адкрытым тэкстам? Нават Пяскоў уже сёння ж так і падкрэсліў, што згодна з гэтым новым варыянтам расійскай ядернай дактрыны выкарыстанне зброі, вось гэтай зброі, гэтых ракетаў можа быць падставай для ядерного удара. Ну ўсё яны сказалі. Ну цяпер яны падрыхтавалі фактычна сваю уласную расійскую аўдыторыю да ядернага удара. І я думаю, што калі там паглядзець на расійскія сацыяльныя сеткі і асабліва паглядзець на тое, што там пішуць людзі, якія падтрымліваюць рэжым Пуціна, ну дык там гэтыя дыскусіі пра ядерную зброю, што мы, як казала Маргарыта Сіманян, накіруемся ў рай, а захад там они ўсе накіруюцца ў ад. Гэта ж усе гэтыя дыскурсы прысутнічаюць. То бок расійская аўдыторыя, напэўна, у пэўным сэнсе падрыхтаваная. Цяпер мяч на
расійскім баку. Далей пагражаць ядернай зброі выглядае ўжо бессэнсоўна. Ну, бачна, што гэта не спрацавала. Яны ж нават Пуціна задзейнічалі. Путін фактычна казаў у верасні, што можа быць прамы адказ, што мы будзем разглядаць Великабрытанію, Францыю і Злучаныя Штаты як тыя краіны, якія вядуць вайну з намі. Ну вось цяпер Расія павінна прадэманстраваць, што яна можа зрабіць. Я не думаю, шчыра кажучы, што Путін вырашыць у гэтай сітуацыі пайсці на такі радыкальны крок. Но ўсё залежыць у тым, як паспяхова будуць выкарыстоўвацца гэтыя ракеты. Ну, расійскі бок ён сам сябе накручвае. Мы што бачым зараз з Расіі? Калі там паглядзець на тую ж ваенную эканоміку, якую яны выбудавалі, яны ж самі сябе вядуць да таго, каб весці сусветную вайну. І калі ты ўжо выбудаваў такую эканоміку, ну навошта ты гэта зрабіў? Якая мэта? Альбо у іншых выпадках, калі мы возьмем гісторыю з анексіяй Херсонскай вобласці альбо Запорожскай вобласці, Донецкай вобласці, Луганскай вобласці, яны гэтыя вобласці яшчэ не захапілі, а ўжо анексіравалі. І што гэта значыць? Пры любых мірных перамовах яны ўжо просто не могуць себе дазволіць замарозіць вайну, бо яны не захапілі яшчэ тое, што яны анексіравалі. Калі сыходзіць з расійскай канстытуцыі, ну, вось давайте себе уявім, вайну замарозілі па сённяшняй лініі фронту. Гэта значыцца і Херсон, і Запорожжа знаходзяцца на украінскім баку і застаюцца часткай Украіны. Дык што, Расія мусіць тады прызнаць, што частка Расійскай Федэрацыі, тое, што яны ў сябе прапісалі ў Канстытуцыі, захоплена Украінай, знаходзіцца, не кантралюецца больш расійскай дзяржавай. Так што ў гэтым сэнсе яны могуць сябе прывесці да такіх умоваў, калі можа быць нават і ядерная зброя выкарыстана. Не, я ізноў жа, я сыходжу з таго, што верагоднасць невялікая. Я не сярод тых алармістаў, якія кажуць, усё, мы там знаходзімся у дні, у двух, у трох перад ядернай вайной. Не, гэта не так з майго пункта гледжання, але верагоднасць існуе. Мы перажываем, напэўна, самы апасны момант эскалацыі ў гісторыі гэтай вайны і, магчыма, самы небяспечны момант у еўрапейскай гісторыі з 45-го года. Давайте на завершэнне нашай размовы сённяшняй звернемся яшчэ да унутры беларускіх справаў, але з так бы позіркам і на еўрапейскія у тым ліку. Я читаю Instagram як это сказать, прэтэндэнткі у кандыдаткі на выбарах так званых у прэзідэнты ў Беларусі Ганны Канапацкай, такой вельмі цікавай так жанчыны палітыкіні, якая па яе словах $1 000 000 толькі зарабіла на крыпце ў тым ліку. Так вось, яна хваліцца, што цягам апошніх дзёнаў яна потрапіла на дзесьці на прыём, дзесьці на сустрэчы з дыпламатамі заходніх краінаў, якія працуюць у Мінску. Выстаўляе фота з амбасады Польшчы, дзе расказвае про тое, што збыла на мерапрыемстве по случаю национального праздника Республики Польша народного свята неподлеглости. Ну и далее пишет: польский бизнес двумя руками за полное восстановление взаимовыгодных деловых отношений с Республикой Беларусь. Дело за политиками. Далей сёння яна уже, здаецца, сёння выставляе фото сустрэч с кіраўнікамі амбасадаў Словакии и Чехии. Ну и таксама пишет: существенное количество европейских компаний готовы в текущих условиях работать по альтернативным каналам. Огромное спасибо дипломатам. Время санкций от самозванцев стремительно заканчивается. Гэта просто нейкія там гульні і просто нейкае пазёрства, ці сапраўды можна сказаць, што Еўропа, ну прынамсі пэўныя краіны еўрапейскія стаміліся ад санкцый, што хочацца ўсё ж таки зарабляць, весці бізнес, і такія намёкі на спробы аднаўляць нейкія гандлёвыя і супрацоўніцтва яны прысутнічаюць.
Ну ад чаго у еўрапейцы стаміліся, ну пэўная частка прынамсі стамілася ад санкцый супраць Расіі. І канешне бізнес, які шчыльна працаваў з Расіяй, ён зацікаўлены у тым, каб гэтыя адносіны ізноў з'явіліся, каб была магчымасць зарабляць там грошы. А спажыўцы, многія спажыўцы, канешне, зацікаўлены ў таннай нафце і ў танным газе з Расіі. Гэта ўсё прысутнічае. Канешне, ёсць такія рэчы, але ж на палітычным узроўні ну няма гэтай дыскусіі пра тое, каб адмяняць нейкія санкцыі. Мы ж гэта бачым нават у тых мірных планах, якія агучыў Эрдаган і пра што пісала прэса, я маю на ўвазе план Трампа. Там пытанне санкцый яго ўвогуле няма. Ніякай гаворкі пра тое, каб адмяняць нейкія санкцыі зараз не ідзе, і выглядае гэта абсалютна нелагічна. Так што спадарня Канапацкая хутчэй за ўсё выдае свае жаданні за рэчаіснасць. Што тычыцца прыёмаў і сустрэчаў, ну гэта праца дыпламатаў. Вось, каб разумець, што ў краіне адбываецца, яны запрашаюць на прыёмы розных людзей, у тым ліку і Канапацкую. Ну тое, што яна з аднаго боку кандыдат у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь, адначасова лічыць нечым неверагодным і важным для сябе проста фотаздымкі з нейкіх прыёмаў альбо з дыпламатамі, ну гэта паказвае палітычны ўзровень у сённяшні. А наратывы, якія ідуць, яны ж не новыя. Ну, напэўна, не здзівіце мяне, калі высветліцца, што яе кампаніі працуе Юрый Воскресенскі, бо тое, што вы зачыталі, гэта вельмі нагадвае тое, што звычайна казаў і працягвае казаць Воскресенскі. Пытанне санкцыяў, ну, я думаю, што гэта такая вельмі прыемная рэч усё ж такі для Ціханаўскай, тое, што там абвяшчае Канапацкая, бо складваецца ўражанне, што за ўсе санкцыі, якія супраць рэжыму Лукашэнкі былі введзены, адказвае менавіта Ціханаўская, што гэта яе дасягненні. Калі б гэта былі дасягненні Ціханаўскай, я думаю, Ціханаўская была б вельмі ўцешана. Пытанне тут жа ў тым, мы шмат разоў гэта абмяркоўвалі. Пытанне санкцыяў гэта не пытанне беларускіх дэмакратычных сілаў. Санкцыі прымаюць еўрапейцы, санкцыі прымаюць амерыканцы, і прымаюць яны гэтыя санкцыі, зыходзячы з уласных эканамічных і палітычных інтарэсаў. А тое, што там бізнесу какому-сці не падабаецца, ну так і што? Ёсць і іншыя палітычныя рашэнні. І палітычныя рашэнні далёка не заўсёды адпавядаюць эканамічным інтарэсам там нейкіх там кампаній. Таму мне гэтыя выказванні падаліся, ну, шчыра кажучы, досыць дзіўнымі і абсалютна папулістамі. Але яшчэ один момант. Тут вот Лукашенко калі-то учора ці заўчора прымаў чарговага губернатара у сябе. Ну і зашлі размовы про тое, что ну вот как бы мы ж тут блізкія народы, і ўвогуле как бы Смоленск ж, памятаеце, Смоленшчына гэта ж беларуская земля. Не, ну мы там не прэтэндуем, мы тут межы ніхто не будем перапісываць, перадзяліць, але вот ну как-то вот мы один народ. Не ведаю, ці за гэта зачапіліся, ці там за што за іншае, але неяк пачаліся спрэчкі і сваркі. Расіяне там пачалі накідаваць у беларускі бок, што а што это тут за Смоленск беларускі горад, што гэта за Смоленск наш. Вот прыйшлі прапагандысты лукашэнкаўскія, пачалі там закідаваць шапкамі сваіх калег і сяброў з расійскага боку. Ну, караце кажучы, пачалася такая сварка. І тут уже былі размовы про тое, што ну, без нейкай у пэўным сэнсе антырасійскіх выказванняў, ну, якія ж выбары? Павінны быць на нейкім узроўні антырасійскія такія выказванні, скіраваныя на захаванне суверэнітэта, незалежнасці беларускай ад усіх, каго толькі можна. Вот як вам бачыцца, вось ці магчыма чарговае пахаладанне адносінаў з Расіяй? Ці вот гэта просто нейкія гульні ў межах гэтай выбарчай кампаніі? Ці ўвогуле варта звяртаць увагу на вот гэтыя там, як там кажуць, мілыя браняцца, только цешацца? Тут і выбары,
конечно, і таму адпаведная рыторыка з боку Лукашэнкі. Тут і пачуццё упэўненасці, ўсё ж такі ён у адносінах да Расіі, ён выглядае куды больш упэўнена, чым яшчэ некалькі гадоў таму. Ён разумее, што ён Расіі патрэбны. Расія зараз, у Расіі няма саюзнікаў, у Расіі няма паплечнікаў, тым больш у такім геапалітычна важным рэгіёне, як у Беларусі. Таму і ён разумее, што Расія зараз гатовая сцярпець куды больш. І таму і дазваляе ён сябе больш, бо ведае, што вось гэтыя чырвоныя рысы, чырвоныя лініі, яны ў Расіі ў дачыненні да Лукашэнкі пасунутыя. То бок, канешне, яны гэта бачаць, яны гэта рэгіструюць. Яны ставяцца да гэтага досыць спакойна ўсё ж такі. Яны ж яго ведаюць. І тут галоўнае не словы, а справы. Калі трэба, дык Лукашенко вядзе сябе так, як патрэбна. Мы гэта ўжо бачылі шмат разоў. Пэўным адресатам гэтых выказванняў Лукашэнкі з'яўляецца і захад. Ён жадае захаду прадэманстраваць сваю самастойнасць. І сапраўды яго антырасійскія выказванні раз-пораз заходняя прэса і падхоплівае. Насамрэч тут нічога не змянілася. Як Лукашенко быў прарасійскім, як ён заставаўся пад кантролем расійскім, так і застаецца. Там гэтыя абдымкі настолькі шчыльныя, што з гэтых расійскіх абдымкаў ён не выйдзе. І залежнасць там просто таксама велізарная ад Расіі. То бок я б гэтыя ўсе выказванні не перабольшваў. Гэта такая гульня, і Лукашенко, як маленькі хлопчык, пытаецца паглядзець, куды яшчэ можна зрабіць. Вот гэта можна зрабіць, і няма адказу. А я яшчэ гэта зраблю, і гэта зраблю, і гэта зраблю. А Расія на гэта глядзіць досыць так спакойна, мне падаецца. По прынцыпу, кажаш ты там і кажаш. Нам усё роўна, што ты там кажаш, усё роўна зробіш усё, што мы тебе скажам. Ну і на завяршэнне коротко, як лічыце, ці прывядзе вось гэтая сённяшняя сітуацыя ў Абхазіі да вяртання гэтай тэрыторыі ў склад Грузіі? Думаю, што не. Так што, нягледзячы на тое, што так абхазскія апазіцыянеры досыць сенсацыйна, але ўсё ж такі дасягнулі перамогі, але кантроль Расіі над Абхазіяй, ён вельмі моцны, гэта першае. А па-другое, і палітычная эта сцэна там просто она адрозніваецца ва ўзроўні сімпатыі да Расіі. Там няма нейкіх антырасійскіх сілаў. Там у гэтым сэнсе ўсё зачышчана, і тут я не бачу на даны адзіны момант нейкага акна магчымасцяў для Грузіі. Хутчэй за ўсё тыя людзі, якія зараз прайдуць праз выбары да ўлады у Абхазіі, яны таксама будуць праводзіць прарасійскі курс. А калі Расія там ужо зусім не спадабаецца тое, што робіць новая ўлада, у іх жа ёсць ваенная прысутнасць. Яны зараз вырашылі для сябе не ўмешвацца ў гэтую сітуацыю, паколькі ведаюць, хто б там не прыйшоў, ён усё роўна будзе на баку Расіі. Калі нешта пойдзе не по расійскаму сцэнарыю, тады яны ўмяшаюцца. У іх, на жаль, там усе магчымасці для таго, каб кантраляваць Абхазію, прысутнічаюць. Да, на жаль, пакуль што вайна не да такой ступені аслабіла Расію, каб краіны, якія патрапілі пад яе уплыў, маглі скарыстацца, як вы кажаце, акном магчымасці і выслізнуць з-пад яго. Я маю на ўвазе зараз і тую ж самую Грузію, і Малдову, і іншыя краіны. Дзякуй вялікі. Александр Фридман быў з намі на сувязі. Калі ласка, подписывайтеся на телеграм-канал Александра Фридмана, слухайте, глядзіце, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарада, расшэрвайце наши размовы, калі для вас гэта бяспечна. Ну і жыве Беларусь. Жыве.